На пасяджэнні Гомельскага абласнога савета сёння абмеркавалі кадравы рэзерв, новыя праекты і парадак на наступны год. За апошнія гады ўдалося правесці мноства акцый і патрыятычных мерапрыемстваў на Гомельшчыне. У прыярытэце, вядома, праца з моладдзю. Былі запушчаны новыя праекты, адзін з іх Беларусь аб'ядноўвае. У малых гарадах вобласці арганізоўваюцца канцэртныя праграмы, дыялогавыя пляцоўкі і інтэрактыўная работа з моладдзю. Свои направления есть в Гомельском отделении. Причем надо сказать, что здесь уже сложилось, уже можно сказать, десятилетие, сложилась даже больше, система, которая показывает и рождение эффективных практик, которые, между прочим, потом многие забраны и разрослись в республиканский масштаб. Здесь приводить можно разных направлений, и наследие, и факел победы, и многие другие. Белая Русь реализуе мноства проектаў у сферы палітычнай асветы беларусаў, дабрачыннасці, удзельнічае ў памятных мерапрыемствах, выступае з ініцыятывамі па паляпшэнні жыцця грамадзян і не спыняецца ў сваім развіцці.